Чалавек жыве, пакуль жыве памяць, лічыць моя сённяшняя суразмоўца, дырэктар Лідскага музея гісторыі і мастацтва Наталя Хацяновіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Сустрэчы былі ў музеі, у якім вы працуеце ўжо 25 гадоў. Вот мы так говорили, что для вас Лида таксама город новый быў некалі, тому что вы приехали ў Лиду. І вот чым вам спадабалася Лида? Конечно, ў Лідзе я не нарадзілася, але пра тое, што ёсць такі горад, ёсць Лідскі замак, я давілася яшчэ ў школе. З часопісам. Выходзіў часопіс беларускай міноўшчыны, там быў артыкул пра Лідскі замак. І гартаючы тыя старонкі, я нават матулі сваёй казала, што вельмі цудоўна было пабываць там, паглядзець на рэшткі гэтага замка. І потым, калі я ўжо вучылася, і так сталася, што жыццё мяне накіравала ў горад Ліду, а тым больш яшчэ і ў Лідскі музей, а потым да нас далучыўся і Лідскі замак, ну гэта быў, напэўна, нейкі цуд. І, па-першае, як мы прыйшлі ў Лідскі замак, а гэта былі 90-е гады, яшчэ замак знаходзіўся ў стадыі рэстаўрацыі, тое, што мы ўбачылі, гэта было вельмі сумна, бо там дрэвы былі вельмі высокія, рост чалавека, там былі ямы са смеццем, бо пасля 90-х гадоў ніхто на яго не звяртаў увагу. І вось толькі з 2000-х гадоў менавіта замак пачалі прыводзіць вось у такі адпаведны стан, які мы яго бачым сёння. Вельмі рэдка, па-мойму, такія назвы гісторыка-мастацкі музей. Насамрэч так. Гісторыка-мастацкі музей назву наша установа атрымала зусім нядаўна, 10-20 гадоў таму. Так сталася, што ў 1998 годзе краязнаўчы музей павінен быў пераехаць у новы будынак. Да гэтага ён знаходзіўся ў будынку сабора святога Міхаіла Архангела. І было прынята рашэнне пра тое, што неабходна веруючым перадаць усё ж такі гэты будынак. І ў горадзе існавала карцінная галерэя, мастацкая галерэя, якую аб'ядналі з краязнаўчым музеем. Такім чынам і атрымаўся Лідскі гісторыка-мастацкі музей. У цяперашні час у нашу установу ўваходзяць 3 аб'екты. Гэта непасрэдна сам гісторыка-мастацкі музей, асноўны наш будынак, гэта Лідскі замак, гэта таксама наш аб'ект, і, канешне, дом Валянціна Таўлая. Дарэчы, у гэтым годзе гэтаму аб'екту споўніцца 15 год, як ён ужо музей. Чым цікавы гэты музей Валянціна Таўлая і якія, скажам, такія вот найбольш яркія, найбольш цікавыя дакументы? Гэта месца, дзе ён жыў, не вельмі многа такіх будынкаў, дзе жылі менавіта самі гістарычныя асобы, а ў гэтым доме жыў Валянцін Таўлай. Да цяперашняга часу у нас ёсць стасункі з ягонай сястрой, з якой перапісваецца наш супрацоўнік, які вельмі апантанны. Менавіта дзякуючы Алесю Чаславічу Хітруну, напэўна, кожны наш лідзянін ведае пра тое, хто такі Валянцін Таўлай і што менавіта знаходзіцца будынак. І ў мінулым годзе, калі мы адзначалі 110-годдзе з дня нараджэння Валянціна Паўлавіча, мы звярнуліся да музеяў рэспубліканскіх з просьбай, каб яны нам прадаставілі дакументы, якія захоўваюцца ў іхных фондах. І яны адгукнуліся, за што мы ім вельмі ўдзячны. У нас на працягу года ладзілася выстава, дзе былі прадстаўлены аўтографы, дзе былі прадстаўлены асабістыя рэчы, якія належалі Валянціну Паўлавічу, і кожны наведвальнік мог гэта ўбачыць. Як капійныя матэрыялы, так і подлінныя, аўтэнтычныя, якія нам перадаў музей гісторыі беларускай літаратуры. Дом Валянціна Таўлая – гэта такое асяроддзе для таго, каб там збіраліся літаратары. Бо менавіта гэтыя людзі, яны вельмі шмат часу праводзяць для таго, каб тварыць
і яны ведаюць, дзе ёсць гэта месца, куды яны могуць прыйсці, дзе ім будуць вельмі рады, яны могуць падзяліцца сваімі якімісьці напрацоўкамі. І ў доме Валянціна Таўлая яшчэ працуе інклюзіўны праект. Інклюзіўны праект называецца «Перадай жыццё па крузе». Гэта такая унікальная з'ява для нашага горада. Ён накіраваны на тое, каб кожны чалавек з абмежаванымі магчымасцямі па здароўю меў магчымасць прыйсці і расказаць пра свае якіясьці здольнасці. Амаль кожны месяц у нас ладзяцца сустрэчы з такімі людзьмі, ладзяцца выставы, дзе яны могуць прадставіць сваю творчасць і расказаць пра гэта тым жыхарам нашага горада і не толькі. А калі гаварыць пра іншыя аб'екты, конечно, много можна гаварыць пра Лідскі замак, вы пра гэта, так сказаць, узгадалі, але чым сёння прываблівае Лідскі замак тых, хто прыязджае ў Ліду? У Лідскім замку можна знайсці не толькі веды, але і пачуцці. І калі да нас прыходзяць наведвальнікі, у іх ёсць магчымасць дакрануцца да сцен, якім ужо больш 700 гадоў. І існуе такая легенда, што калі загадаць якоесьці жаданне, то яно абавязкова збудзецца, бо вось гэтыя камяні, гэта цэгла, якая ўжо бачыла гісторыю 700-гадовую, канешне ж, адгукнецца абавязкова. У Лідскім замку працуюць пастаянныя экспазіцыі і працуюць розныя выставачныя праекты. Адным з новых праектаў з'яўляецца інтэрактыўная зала, дзе можна на сябе прымерыць даспехі, можна прымерыць адзенне сярэднявечнай дамы, можна сфотаграфавацца з якімісьці атрыбутамі сярэднявеччым. А вось вы загадывалі жаданне? Канешне. Ну, споўнілася? Споўнілася. Тое, што я загадвалася, споўнілася, але для кожнага жадання неабходна яшчэ прылажыць і якіясьці сілы, каб гэта было рэальнае жаданне. Ну вось сярод гэтых жаданняў, ці было у вас такое жаданне атрымаць прэмію Гродзенскага аблвыканкама, прэмію імя Дубко? Такога жадання не загадвала. І наогул любая прэмія – гэта прэмія, якая належыць калектыву. Гэта належыць нашай установе, бо да любой прэміі гэта вельмі такі доўгі шлях, каб заўважылі працу як кіраўніка, так і ўсяго калектыву. Гаварыць пра гісторыка мастацкі музей, не сказаць пра мастацтва, таксама, напэўна, гэта не ўсё сказаць. Канешне, у нас існуе пастаянная экспазіцыя, якая называецца «Сучаснае мастацтва краю». У гэтай экспазіцыі прадстаўлены творы нашых жыхароў, нашых мастакоў, менавіта маладых мастакоў і не толькі. І гэта экспазіцыя унікальна тым, што там некалькі раздзелаў. Там прадстаўлена і жывапіс, графіка, скульптура, і яшчэ прадстаўлена мастацкае шкло. І асобны раздзел прысвечаны нашаму славутаму земляку Владзіміру Семёновичу Мурахверу. Ён вельмі доўгі час працаваў на шклозаводзе Неман галоўным мастаком, і менавіта ён перадаў нашаму музею сваю майстэрню. А калі ён перадаваў гэту майстэрню, ён сказаў так, што я хацеў бы, каб маё жыццё было за шклом. І наш супрацоўнік Тацяна Нікіфарова ягоную мару ажыццявіла. Яна прыдумала такі унікальны праект, ён такі называецца «За шклом», дзе можна ўбачыць як прадметы асабістыя мастака Владзіміра Семёновича Мурахвера, ягоную майстэрню і ягоныя творы, якія ён перадаў нашаму музею. Вось некалькі месяцаў назад да нас звярнуўся яшчэ адзін мастак, ён нам прапанаваў фотаздымкі. Ён быў у гэтай майстэрні Владзіміра Семёновича, і яны настолькі паўтараюць нашу экспазіцыю, так яны арганічна ўпісаліся вось у нашу эту кампазіцыю, што наведвальнікам вельмі прыемна, і ўсе здзіўляюцца, што вось такая навацыя музейная з'явілася ў нас. Ну і вось, калі мы ўсё-такі вернемся да слова. На пачатку было слова. Дзень пісьменства, 32-гі ўжо дзень пісьменства ў Беларусі, будзе якраз у вашым горадзе. Як вот вы ўспрынялі вот гэтую вестку, як рыхтуецеся і што для вас можа быць наступны дзень пісьменства? Дзень пісьменства – гэта вельмі адказная
І яе ўспрынялі мы з такой асалодай, з такім задорам, што мы можам таксама паказаць свае аб'екты, паказаць творчасць нашых менавіта пісьменнікаў і прыняць ганарова дастойна менавіта гэта свята. Будуць задзейнічаны ўсе нашы аб'екты, ужо складзены план, не буду раскрываць усю інтрыгу, што нашы наведвальнікі змогуць убачыць, але ўжо вядома, што ў нашым горадзе будзе ўстаноўлены помнік Валянціну Таўлаю, і вось хутка будзе агучаны, і, напэўна, людзі ўбачаць, што гэта за макет гэтага помніка. І гэта ідэя будзе, конечно, рэалізавана, і ўсіх будзем запрашаць на гэта свята. Нарадзіліся вы не ў Лідзе, але таксама ў цудоўным краі. Што для вас ваша жыццё, як склалася менавіта ў Лідзе? Мне, напэўна, пашанціла, бо калі я прыехала ў Ліду, у музеі краязнаўчым было месца. А ў той час я вучылася ў Беларускім дзяржаўным універсітэце на гістарычным факультэце, павінна была атрымаць прафесію музейшчыка, музеязнаўцы. Калі я прыйшла ў музей, там працавала вельмі такія пантаны кіраўнік, які сказаў: так, нам супрацоўнікі маладыя патрэбны, і першая моя праца гэта быў наглядальнік музейны. Таму я, напэўна, прайшла ўсе этапы, пачынаючы з наглядальніка музейнага, потым перайшла на навуковага супрацоўніка, потым на галоўнага захавальніка фонду, потым на намесніка дырэктара, ну і вось у цяперашні час ужо дырэктар. Гэта вельмі цікава, таму што для тых, хто, можа быць, не надта ведае, хто такі наглядальнік, это чалавек, які сядзіць у зале, і вакол людзі ідуць, экскурсіі, вы бачылі шмат людзей, шмат экскурсій, і вот адтуль ішлі самі да вот гэтай сваёй прафесіі. А Ліда вам падабаецца так горад? Ліда вельмі падабаецца, гэта цудоўны горад, і з кожным годам ён усё прыгажэе і прыгажэе. У нас вельмі такія крэатыўныя кіраўнікі, якія ладзяць якіясьці такія інсталяцыі ў горадзе, вельмі такія ўпрыгожанні незвычайныя. І вось кожны год з'яўляецца штосьці новае. І кожны год нашы наведвальнікі не толькі нашых аб'ектаў, але і ў цэлым горадзе яны могуць штосьці заўважыць, якія вось такія змяненні ў лепшы бок. І наша традыцыйная пытанка, і вось, напэўна, першае пытанне: якія 3 асноўных артэфакты вашага музея, якімі вы можаце ганарыцца, якіх нідзе ні ў кога няма? Ну, гэта, канешне, такі артэфакт, як шахматная ладдзя, якая была знойдзена падчас археалагічных даследаванняў у Лідскім замку. Гэта метэарыт. Метэарыт, які захоўваецца ў фондах нашага музея, яму ўжо больш 4 мільёнаў гадоў. Ён важыць больш 3 кілаграм. Ён знаходзіўся ў Лідскім планетарыі. Планетарый, дарэчы, быў у саборы святога Міхаіла Архангела, дзе і музей. І калі пераязджалі, вось гэты метэарыт застаўся у нашым музеі. У нас ёсць наканечнік скандынаўскага мяча. Гэта таксама вельмі цікавая знаходка, якая датуецца 9 стагоддзям. Ёсць вельмі цікавая калекцыя паштовак з выявамі нашага горада пачатку 20-го стагоддзя. Напэўна, з музейных гэта самая вялікая калекцыя паштовак з выглядамі Ліды. Ліды, якой уже, на жаль, мы сёння не ўбачым. Горад быў вельмі зруйнаваны падчас Вялікай Адчыннай вайны, і вось гэтыя паштоўкі нам распавядаюць пра архітэктуру, пра вуліцы, пра людзей, якія жылі ў нашым горадзе. І дзякуючы ім мы можам як такое віртуальнае падарожжа здзейнічаць у мінулае, дзякуючы паштоўкам. Скажыце, калі ласка, самыя знакавыя, цікавыя творцы, пісьменнікі, якімі ганарыцца Ліда, якія звязаны з Лідай? Ну, гэта, канешне, Валянцін Паўлавіч Таўлай, гэта безумоўна. Гэта Віктор Праўдзін, вось якога можна ўзгадваць. Лідская зямля багата пісьменнікамі, і Таданут Бичер Загнетова. Ну, вось такія пісьменнікі,
чьи творы захоўваюцца ў Наколькі я наших ведаю, фондах. это і Хрысціна Лялько, И Ирина Богданович, Ирина Богданович. вось, ну, Олесь Хитрун, Владимир Васько, их можно пералічваць шмат. И Михай Смельник, наш супрацоўнік Валерий Васильевич Сліўкін, таксама нельга яго абысці, гэта наш краязнавец. І, напэўна, як мы кажам, яго разбудзі ночы, задаем пытанне пра гісторыю Ліды, ён адкажа, нават не падумаўшы, можа адказаць на любое пытанне, якое тычыцца гісторыі нашага горада. Ён таксама выдаў кніжку, менавіта пра Лідскі замак, выдаў кніжку з выявамі нашага горада на аснове паштовак. Ну вось такія цікавыя людзі жывуць у нас. Мне толькі хочацца пажадаць плёну, поспехаў і сустрэч цікавых на дні пісьменства, які адбудзецца на гэты раз у Лідзе. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была дырэктар Лідскага музея гісторыі і мастацтва Наталья Хацянович. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.